У пакоі маці цьмяна мігцела адзіная свечка. Цёмныя шторы былі апушчаныя, ледзь вымалёўваліся срэбныя і хрустальныя грані флаконаў на начным століку. Маціцай блішчала італьянская маёліка пад шклом. Вельмі не гарманіраваў гаркаваты пах парфумы з візантыйскай яшчэ на кіпарысавай тоўстай дошцы траеручыцай. Трэцяя рука вырасла, каб утрымаць сына, што падаў у студню, бо дзве другія былі занятыя. Ікона была па сутнасці ерэтычная, але добрая, чалавечай дабрынёй, не ў прыклад другім візантыйскім іконам. Такую дабрыню ў вачах Алесь бачыў яшчэ толькі на адной, таксама візантыйскай іконе, на іконе Уладзімірскай Маці Божай. Пані Антаніда ляжала на канапе, чамусьці перапранутая ў самы свой улюбёны святочны строй. Белую з золатам, аблямаваную валансьенскімі карункамі сукню і белыя з золатам да смешнага маленькія туфлікі. Твар у святле свечкі быў слаба ружовы, гаротныя вейкі апушчаны. Алесь нахіліўся над ёю. «Што з табой, мамцю?» «Не ведаю, перапранулася. Раптам закруцілася ў галаве. Відаць, рэзка ўстала, ты клікала мяне, то я пасяджу». «Так, цяпер пасядзі». Цёмна-шэрыя і шырокія вочы глядзелі на Алеся пільна. «Які ты? Працаўнік, гаспадар?» Алесь убачыў сябе ў туалетным люстры, пыльны, з сяк-так выцертымі рукамі, непрычасаны. «Пайду памыюся і перапрануся». «Не, не трэба. Ты харошы вось такі. Табе ніколі не казалі дзяўчаты, што ты прыгожы?» Алесь сумеўся. «Прыгажэйшы, чым прадзед Акім. Усё лепшае, што было ва ўсіх нашых, ты ўзяў сабе». «Маці», — з ціхім дакорам сказаў Алесь. «Не буду», — сказала яна. «Гэта я адзін раз у жыцці». Усмешка яе была сумная і слабая, і чамусьці ў Алеся ад гэтага нешта як павярнулася ў сэрцы. На хвіліну ён заплюшчыў вочы, а калі ўзняў векі, убачыў, што маці глядзіць на яго, нібы шукае суцяшэння. «Загінуў бацька, Алесь, што ж рабіць?» Што ён мог адказаць на гэта? «Вясна?» — спытала. «Вясна, лебедзі лятуць, але хоць яшчэ сям там снягі». Апусціліся веі. Алесь бачыў, што шчокі ў матулі трохі ружавеюць, нібы яна збіраецца з сіламі. Прадчуванне нейкай няяснай трывогі закралася в Алесева сэрца. А шчокі маці ўсё ружавелі, і ўсё больш напружваліся плечы пад карункамі. «Я казала яму: не ідзі, не забівай мядзведзя, у яго босыя ногі. Ён быў галодны і ратаваў сваё жыццё, як мы. Усё ратуе сваё жыццё. Усё было балюча, жыць балюча, жывіцца балюча, дыхаць балюча». Голас у яе быў жаласны і танюткі. «Маці!» «Слухай, слухай мяне. А рыбы як дыхаюць, бязмоўна крычаць на дне чаўна, у адчаі, многа рыб. Яны халодныя», — недарэчна сказаў Алесь. Яна працягнула да яго руку. Нейкую незвычайную сёння, чамусьці зусім кволую і малую, як і ўся яе постаць, руку. «Мама, мы разумныя істоты. Можа, ёсць і больш разумныя». Твар маці гарэў быў у ліхаманцы. Цёплыя звычайна вочы блішчэлі, неспакойны рот крывіўся, і напружана высока ляжалі на падушцы плечы. «Лічым усіх ніжэйшымі за сябе. Гардыня, подлая самаўпэўненасць». Яны, маўляў, нямыя, гэтыя звяры. А мы можам сказаць, хто мы і на што. То хто мы перад жыццём, не нямыя? Нібы адганяючы нешта, яна пакруціла галавой. Яны не гавораць, а можа, мы не чуем? Можа, калі красуе жыта, яно адчувае тое, што і мы, кахаючы, і ў радасці хістаецца з канца ў канец, і мяняе колер на лілаваты, бо ўбіраецца і шуміць, шуміць само сабе. Ты ведаеш, што адчуваюць каласы пад сярпом? Толькі яны не могуць ні ўцячы, ні крычаць, не дадзена ім. Ну і што? Нам паляцець таксама не дадзена, а мы, глушцы, кажам: можна, бо яны нямыя. І каласы нямыя, і звяры. А адсюль не так ужо далёка да дзікіх людзей. Яны таксама нямыя, мармычуць невядома што. І мы іх, моцныя, бяром, як трусяня, ды далонню за вушамі. Жаль раздзіраў глотку Алеся. «Прыгон, — сказала маці. — Адмяні яго, Алесь. Адпусці, калі ласка, людзей. Забі яго, Алесь, бо гэта таксама людаедства». «Я зразумеў, маці, я ведаю». Маці, відаць, не хацела, каб Алесь заўважыў яе слабасць. Алесь сабраўся з думкамі. «Я ведаю галоўнае, тое, што чалавек павінен жыць толькі для разнявольвання людзей. Ён нікога не павінен хваліць, нікому не павінен спяваць оды, бо оды — гэта толькі сцверджанне таго, што існуе, замацаванне яго на мёртвай кропцы, здрады руху чалавецтва. Ніякай пахвалы, толькі вечнае разнявольванне людзей. І няхай на гэтым шляху нават шыбеніца. Іншага выйсця няма». Радзімка мушка над верхняй губой матулі варухнулася ад слабой усмешкі. Зноў напружыліся плечы. Так. А потым вайна, турмы, шыбеніцы, забойствы, слабы малодшы народ. Нямы слабейшы сусед. Вінаваты таму, што слабы, і таму забівай, нічога, Бог даруе. Маўчанне, а не даруе Бог. Ох, як ён не даруе калісь. Забіваць сябе будзеце, толькі каб не глядзець у вочы апошняму. Зноў паўза. Свет, у якому нікога не было б страшна жыць. Яна сказала гэтае слово, нібы ўзважваючы, і раптам зноў пачала адганяць нешта. Ох, які жорсткі, жорсткі чалавек, крывёю, плоццю, дыханнем іншых, забіваць, каб жыць, якая лухта, якое кола безвыходнае, клічам да дабрыні. Як можам вырасці да сонца, калі прыкутае забойствам да зямлі? Шырокія шэрыя вочы ліхаманкава гарэлі. Нават не дзеля тых, каго забіваем, дзеля сябе, бо не можа быць чалавекам той, хто забіў. Таму, каго забілі, лёгка, а вось той, хто забіў, заплюшчыла вочы. А потым прыходзіць расплата і для нас, прыходзіць і вяжа па руках, кідае на спіну. Голас раптам стаў цвёрды. Не, я пайду адсюль не так. Перамагчы. Нешта такое мяцежнае было ў голасе маці, што ён раптам кінуўся да шторы і са звонам рассунуў яе. Аблічча было жывое толькі пры ружовым святле свечкі. Акрамя вачэй ды дзвюх ліхаманкавых плям на шчоках, жывога ў ім не было нічога. «Што?» — амаль крыкнуў ён. «Нічога. Проста я 15 дзён нічога не ела». Халадзеючы, ён раптам зразумеў, чаму шторы, чаму свечка, чаму яна тады павесялела і стала роўная да ўсіх і ўсяго. «Ма!» — кінуўся ён да дзвярэй. «Стой, — ціха сказала яна, — дзеля мяне, пачакай, ну. Вочы былі такія пагрозлівыя, што ён спыніўся. Я павінна сказаць. Праз 5 хвілін пойдзеш, ну, хадзі сюды, дзеля памяці бацькі. Ён сеў ля яе, яна ўзяла яго за руку. Слухай, няхай нават позна, ведаеш, як я пакінула есці, мне стала лёгка упершыню ў жыцці. Я нікому не вінная. Але гэта смерць, мама. Так, гэта зачараванае кола. Дарогі, каб вырвацца, чалавеку не дадзена. Або знікай, або забівай. Вар'яцкая прыдумка, і таму мы асуджаныя. Няма выйсця. Мама, яна трымала яго руку, але нагою ён непрыкметна націскаў на пласцінку начной санеткі ля яе ложка, націскаў, націскаў, націскаў. Сэрца амаль не білася. Я ляжала без рухаў, каб даўжэй думаць, доўга думала, і вось. Ён ціснуў пласцінку санеткі, ціснуў, ціснуў, ніхто не ішоў, і ў адчай ад гэтага ён спытаў: « Нашто ты гэта зрабіла? Ты даруеш мне, ты астанешся моцны, бо ў цябе вялікая высакародная мэта, а я заўсёды была непрыдатная. Цень і ўсё. Алесь фізічна адчуваў, як павінен калаціцца званок у пакоі Анежкі. Божа, толькі б хутчэй прыйшлі. Нашто? Нашто? Я была прыдатная толькі на гэта, узбунтавацца, пакараць сябе за ўсіх. Вочы яе лавілі ягоныя вочы. Можа, хоць па кроплі маёй крыві Бог пакладзе на астатніх і даруе ім. Не ведаюць бо, што робяць. Голас раптам стаў амаль пагрозлівы. І ён таксама. Прыкуць такі дух да быдлячай абалонкі, як ён мог жэрці як жывёлы, адкідаць як жывёлы, раджаць дзяцей як жывёлы і любіць іх за тое, што забіваюць у дрэнь. Хіба вінаваты людзі, калі ў помыслах сваіх ім б жывіцца святлом? І ўсё ж я выпрасіла дараванне. Ён націскаў і націскаў пласцінку. Што, яны аглухлі там усе ці што? Нашто ты так? Нашто? Не маем права. І мне страшэнна шкада вас, бацькі, Вацака і асабліва цябе. Ты ўразлівы, тонкі. Ведаю, не маем права, шкада. Можа, гэтымі днямі я выкуплю права на вас, і вы атрымаеце за агульную неяк жыць на зямлі, не несці адказнасць за агульную віну. Варухнулася. Трэба было давесці. І за тое, што я сваячка Кроера, і за ўсіх чыста людзей, і за яго беднага, і за сябе. Трэба было давесці, што мы не забойцы, што мы ад адчаю жывем жыццём другіх, хоць некаму збунтавацца. Каб ведалі, што гэта нам крайняя пакута, што людзі думаюць, думаюць над гэтым. Здаецца, пачыналася трызненне, вочы глядзелі вышэй яго. Я яго страшэнна кахала. Дай Бог, каб цябе так. Дрыжучы, ён схіліўся да яе. Яна дакранулася вуснамі да яго вачэй. Ты панясеш мае вочы далей. З вялікім, з апошнім высілкам дакранулася да яго рукі. Абяцай мне, абяцай, што ніколі без крайняй, без смяротнай патрэбы не адбярэш жыцця ў жывога. Ён кіўнуў галавой. І тады яна, нібы вычарпаўшы ўсе сілы, апусціла плечы, толькі тады. Апусціліся і веі, цяпер спакойныя. На павеках ляжаў блакітны цень. Не памятаючы сябе, ён кінуўся ўніз. Людзі, лекара, людзі, людзі. Але яшчэ раней, чым прыбеглі людзі і лекар, пані Антаніды пачалася агонія. Дзіўная, спакойная агонія. падобная на згасанне лампады, у якой усё выгарала датла. Яны сядзелі ўдвух у пакоі дзеда. Ён заўсёды спыняўся ў ім, калі прыязджаў у Загоршчыну. Алесь трохі адышоў, так і не выплакаўшыся. Дзед ва ўсякім разе больш не баяўся за яго. Так яны і сядзелі пад адным агульным горам, вельмі стары ды малады. А паміж імі стаяла пляшка кмяноўкі ды запыленая быў фуфайцы бутэлька віна. Ведаю, і для цябе занадта, так вось, за некалькі тыдняў. Але ты чалавек, стой, зачапіся і стой. Ды мяне, старога эгоіста, пашкадуй. Я, Алесь, сапраўды стары. Перад табой будучыня, свае дзеці, а перада мной магіла, і дзяцей маіх няма. Адны самотныя ў вялікім доме. Ты яшчэ пусціш карэнне, а я, як старая таполя, што выпусціла парасткі, а іх пасціналі, а на новыя сілы няма. Адзін застаўся, ды той адзін ты ў мяне. Сохну я, як дрэва, абсечанае да абгарэлае, ты мяне пашкадуй. Я не буду, дзеду, але не дарую я сабе, як мог так паглыбіцца ў сваё, не заўважыць. Кожную вясну і восень заўсёды гэта так было, што яна зачынялася. Ніхто не мог бачыць, але ўсё адно, як я мог дапусціць? Не памагло б. Наліваў дзед яму вяна, а сабе кмяноўкі. Яна ўсё адно зрабіла б гэта. Параненае сумленне, сыне. Дзед маўчаў. Што ён мог сказаць? Ён картаваў думкі. Нейкае зусім цёмнае, нібы асенняе было неба над паркам. За акном месяц шалёны імчаўся над нерухомымі хмакамі аблокаў. Лягчэй за ўсё скончыць так. Але людзям трэба ісці, каб жыць. Жыццё — даброта, найвялікшая даброта, якая дадзена кожнаму, нягледзячы на ўвесь боль. Дзед не заўважыў, што спярэчыць сам сабе. Ён проста казаў простыя думкі, як усе людзі, можа, якая і суцешыць. Каб жыць, асабліва тым, што самі і кідаюць зерне, што даюць яму расці, што змагаюцца за каласы, іначай ніва заглушыла б пустазелля. Што зробіш, трава лепей адрастае, калі яе косяць. Дзед зноў наліў і задумаўся. Выпі, сыне, я доўга жыў. Мяне назвалі б вар'ятам, калі б я сказаў, ну хоць бы пра катлы на цукроўні, прэс круцілі рукамі, а лухта. Думка дзеда кідалася ў прыцемках. Вось парастак бульбы ў склепе. Жоўты, бледны, ці цыбуля, таксама жоўтая, без смаку. А пакладзі цыбуліну без зямлі і без вады на акно. Парасткі стануць зялёныя, з'явіцца аднекуль горыч. Значыць, ёсць жа нешта ў святле. То няўжо мы дурней за цыбуліну? І сапраўды навучымся з часам рабіць хлеб з сонца, і людзі стануць жывіцца святлом з часам, горка сказаў Алесь. Затое назаўсёды і стане добра. Спачатку людзям, потым жывёлам, потым раслінам. Хадзіце сабе, смейцеся, бегайце сабе, скачыце, лётайце, слаўце жыццё, каласіцеся сабе, зелянейце. Вочы вежы мякка свяціліся з-пад суровых павек. А ты, чалавек, стой, стой, не падай, за ўсіх стой. Спачатку за людзей, потым за ўсіх, хто дыхае, шуміць. Доўга яшчэ стаяць, крывава, а ты стой, нават пры сваёй прынізлівай жывёласці. Стой, жывёла, а стаіш. За гэта з цябе ўсе грахі, ды на святасць вялікую. Месяц імчаўся між непарушных хмар. Сосны на доўгай кручы бачыў? — спытаў дзед. Алесь успомніў. Імклівы, Трыгодкі, як страла ў палёце, Дняпро. Доўгае з вярсту і высокае сажняў 50 урвішча. Крывава-чырвоная гліна. І на строме карэннямі ўгору і свежымі шатамі ўніз сосны вісяць. Бітыя, страшна скарлючаныя, перавітыя, непрыступныя, самотныя, няскораныя ў сваім жаданні жыць там, дзе не здолеў і не захацеў жыць ніхто. Але дык гэта мы, слабая абарвецца, усякае іншае абарвалася б, акрамя нас. І ўсё. Да апошняга каменя запомнім. Праз некалькі дзён побач з магілай пана Юрыя паявіўся другі курган, які месяцам пазней аброс зялёнай травой. Басак Яроцкі адразу з пахавання ўзяў Алеся да сябе, не даўшы нават вярнуцца ў апусцелы дом. Няма чаго табе там рабіць. Я, можа, да дзеда, дзядзька Пятро. Пастрыжны яшчэ больш пачырванеў. Вы там мудрагеліць будзеце, а табе зараз тая мудрасць, і дзядзька выразна кашлянуў, адным выглядам лепш за ўсякія словы паказаўшы, як менавіта зараз патрэбна Алесю тая мудрасць. Ехалі конна па раскіслай зямлі. Вясна пазнілася, і толькі зрэдку між хмар праглядаў гарачы, малады, сіні шматок неба. Сорам, кароткія вусы дзядзькі варушыліся. З самага пастрыжэння запрашаў да сябе. Хай сабе гэтых розных там поутру проснувшись няма. Я табе не імператрыца Анна, я салдат. Поутру проснувшись была ўлюбёная страва імператрыцы Анны. Рабілася яна з бычыных вачэй. І дзядзька заўсёды ўжываў гэтую назву, калі казаў аб разнасолах і прысмаках сапсаванага густу. Дзядзькава бурка, на якую на ўсе вочы глядзелі хлапчукі наваколля, пахнула тытунём, як і парадны мундзір. Гэта была вопратка толькі на самыя важныя выпадкі жыцця. Ладны і сівы, ён ехаў на сваім конніку проста, як ездзіў, напэўна, і пад кулямі. Алесь быў удзячны пастрыжному, які не дазволіў яму зайсці ў апусцелы палац. Усё разумеў стары. Сказаць часам не мог, але разумеў усё. Дзіцячыя сінія вочы без прыжмуру проста глядзяць на неба. Бачыш, жаўрук, як на ніцы. Ты не ведаеш, Алесь, дзе яны начамі хаваюцца? Марозіць жа начамі. Я ляжанку кожны вечар палю на старыя косці. Люблю агонь. Здаецца, чым утапіцца, дык лепей бы у агні. То не ведаеш, дзе? Дастаў культатую трубачку, капшук і запіпчыў. Тромб абдварочваў храпу ад тытунёвага дыму і касіўся на басак Яроцкага разумным вокам. Гаспадар не курыў. Што за тытунь такі прыемны, дзядзька? Ты што, лічыш, толькі багатыру прыемны тытунь курыць? Усміхнуўся дзядзька. Выкручваемся і мы, да яшчэ як. Дарагое жыццё, яно у дурня ўбывае. Не, сапраўды. Тытунь харошы, гэта праўда, турэцкі. Але нават самы танны тытунь, які мы, бывала, курылі там, дзе, калі армянін не прыедзе, можна зрабіць, ого! На твары ў Пятра была раскоша. Да мяне, бывала, ўсе бягуць. У Яроцка запасы старога, Яроцкі зберажэ, хоць не скнара. І не ведаюць, што я нават з карэнчыкаў магу табе такую кабу хавану, ён так і сказаў, звярнуць, што тамтэйшыя індусы 7 вёрст будуць за канём бегчы ды нюхаць. Індзейцы, дзядзька. Ну, індзейцы. А ўжо з сапраўдным тытунцом, то я табе скажу, і вежа такога не нюхаў, што я магу зрабіць. Як? А звычайна. Хатні тытунь, вядома, даглядзі як след, гэта грунт. А потым рыхтуйся кабу гавану рабіць. Яроцкі піпчыў, быццам ладаны смірну курыў невядомаму богу. Чакай, пакуль зацвіце белы баркун. Не тая жоўтая падла, што ў засуш палі катуе, а ягоны белы брат. Сачы, каб пчолы палёталі сама больш дзень, каб лішне не выпілі мёду, збяры кветкі асцярожненька, ачысці і сушы не на сонцы, пад ветрыкам, але хутка, а высушаныя мяшай з тытунём. Спачатку нямнога, бо звыкнуць трэба, бо гэта курыць, як у кветках заснуць. І сон, і лёгкасць, і думкі прыходзяць адчайныя. Нібы кожную хвіліну ты з персідскай царэўнай можаш ажаніцца ды пляваць на ўвесь свет. Дурман? Не, проста бясшкодны мёд. Так проста. Хе-хе, сказаў Яроцкі, бачыш, што ў купшуку на дне? Ну, камяк нейкі. Гэта вераснёвы жоўты антон, парэзаны ды ў сітаватую тканіну загорнуты. Панюхай. З капшука павеяла харошым тытунём, мядовым летнім полем, асеннімі садамі і яшчэ чымсьці. А гэта, спытаў Алесь, якое прыемнае, як запушчаны сад у чэрвені. А гэта другое, аб чым хацеў сказаць. Ружы не ў кожнага ёсць, то шыпшыны ў поўнай квеціні набяры. Падсушы ды мяшэчак у скрынку з тытунцом і пакладзі. Вы маг, дзядзька. Я шмат такога ведаю. Дарэмна ты не прыязджаў. Простасць табе патрэбна чалавечая, хлопец. Звычайнае, шэрае, сваё. Хай неразумнае, парэпанае, але сваё, як продкі жылі. Былі багатыя, а на молкім спалі. Ды і не чужы ты мне. Дзяцей у мяне няма. Усё вайнішча гэта. А нажніцы твае пастрыжныя, срэбныя, і дагэтуль на сценцы вісяць. Побач з лістом з асабістай мне падзякай Ярмолава Аляксея Пятровіча. Мы тады, каптэнармус выпадковы, чатыры салдаты ды я, 5 дзён перавалы супраць лезгінцаў трымалі. І назву ўжо таму перавалу забыў, а дагэтуль, як успомню, пішчаць ды галёкаюць, ну, сэрца падае, няма куды дзецца. Вам колькі ж год, дзядзька? Не так ужо і многа. Нарадзіўся я цераз 3 гады пасля смерці імператара Паўла. Значыцца, вось 55 мне. А туды я трапіў маладзён 16 год. Афіцэры, бывала, піць ды ў карты, а мне матуля многа прыслаць не магла. Ды прагуляўся б я, а з салдацкай казны пазычаць — гэта Бога забыць трэба. Ды не цікава гэта мне, то я ў перса куплю, по-нашаму не ведаю, як табе і растлумачыць. Але вязкая такая, дрыжыць, як наша студзіна, але не з мяса, а з дыннага, здаецца, соку, ды цукрам абсыпаная. Словам, рахат лукум. Ды сяджу, ды зубы ў мяне быў смале вязнуць. А сам гляджу на горы. І здаецца мне, нібы зусім яны не з каменю, а з блакітнага вэлюму. Лёгкія, аж пустыя знутры, як шатры, вось-вось палятуць. Пасуровіў злёгку. Толькі спачатку яны такія і былі. Ну і як вы там? 7 год быў у асобным каўказскім корпусе пры Аляксею Пятровічу, доўгія яму гады, жывы яшчэ. Пакрыўдзілі яго, мужык які быў, леў, баяліся яго вярхі. Чуткі сярод салдат хадзілі: абы закалат, а мы ўжо яго на штыках данясем да трону. Як на штыках? А так, штыкі ў парусіну ды на плечы, а на парусіне генерал, каб вышэй. А вакол салдаты ды сцяганосец. Мяне ён помніў, хоць і не дужа адзначаў. Не цярпеў ён гэтых дрындушак ні на сабе, ні на іншых. І правільна. Ганарыцца тут няма чым. Прысяга, вядома, іначай кожнаму салдату праз 25 год не ачыстую, а галаву сячы б трэба. То Аляксей Пятровіч гэта разумеў. Не тое, што Паскевіч. Той за Эрывань ды Арзурум мне таксама ліст ды зброю, кінжал ды асабістую шаблю ды крыж. А я гэта ўсё ў скрыні трымаю. Выбіў люльку, крэкнуў, нібы глынуўшы чарку. Пасля праваяваў я год з лішнім з Паскевічам Іванам Фёдаравічам. 8 год было ўжо маёй службы. Адзначыў ён мяне пасля таго, як крэпасць бралі. Як бы яна, і гэта забыў. Але пакрыўдзіў ён мяне там моцна. Шпуры, кажа, трэба весці ды ўзрываць. А я яму: «Дазвольце сказаць, не трэба гэтага. Прыдатная крэпасць нам спатрэбіцца. Войска многа, пакіньце яе ў абцугах ды зморам яе. Шкада крыві». А ён: «Вы баіцеся, здаецца, графства дурное». За такія словы, дурніла, салдат, дзе і не трэба, на смерць ідзе. Яроцкі казаў глуха і спакойна, нібы аб тым, як яны учора паабедалі. Я пайшоў ды, пакуль яны там валтузіліся з падкопам, самавольна тую крэпасць узяў. Давялося яму на свечку папляваць, а порах здаць у цейхгаус на рабунок. Зразумеў, што пакрыўдзіў мяне. Як наведвае наш полк, то не аб мяне, каб не спытаць: «Як жывеш, зямляк?» Ды па імю, па бацьку, усміхнуўся. І вось хоць што кажы, хоць і наш беларус, а не любіў я яго, нябожчыка. І тады, і цяпер. І не за палякаў, што ён з імі ўчыніў. Гэта прысяга, і хто Богу не вінаваты, а так проста. Слізкі быў чалавек. Царадворац. Душа, здаецца, на розхрыст, а сам хітры, як лін. Коні ступалі па падсыхаючай зямлі. Жаўрук, як на гумцы, торгаўся між небам і зямлёй. Тут матуля памерла. З'ездзіў сюды, абсадзіў магілку. Пуста, тужліва. І палову водпуску не адбыў, назад. Тут трапіў я на лінію па крапасцях. Чачня. 9 год на лініі. Быў я ўжо капітан. 30 год мне было. І 14 год я служыў, калі стаў над Дагестанам і Чачнёю Шаміль. Па-нашаму ці то цар, ці то мітрапаліт, па-іхняму імам. І маць нашых, значыцца, пастаўлены. Ну і тут пачалося. Божа мой, б'юцца людзі, паляць, рэжуць. Сінія вочы Яроцка пацямнелі, хрыплаваты бас прыглухнуў. З генералам Галафеевым у Чачню хадзіў, лік сутычкам згубіў. Крывішча лілася. У 49-м годзе было мне 45, а праслужыў я 29 год. Зранены ўвесь, як стары воўк. Пайшоў я ў чыстую, з пенсіяй ды чынам маёра. Хутка жылі людзі, хутка зношваліся. Ды я вырашыў: хопіць, трэба і пажыць. Выслужыць многа я больш не мог. Служылі з нашых адзінкі, сувязяў няма, ведаў асаблівых таксама няма. Далей служыць не было сэнсу. А такіх армейцаў было там 300 беркаўцаў, ды яшчэ напарстак. А смеласць? Не быў я смелы, ніколі не быў. А нават каб і быў, то сярод нас, кіслай шэрсці, смялейшых за мяне было б, як да Тыфліса зарыванне ракам ставіць. Да я і ўзрадаваўся чыстай. Шчыра кажучы, непамысна мне на душы стала. Дзядзька зноў закурыў. Залілі мы гэтыя сінія горы чалавечай крывёй. Горш за іх дзікуны ды свалота беспардонная. Воінаў што, джыгітаў што паклалі за гэтыя 29 год. Дык яшчэ ж пасля мяне 10 год мінула, а ўсё ваюем, маленькіх не можам адолець. А шкада людзей, дзікія яны, галаварэзы, але справядлівыя і сябры верныя. Гляджу, лепей мне з імі ляпёшкі есці, чым. А, ды што там? Піпчыў. Сорам нас. Азарство адно, як мой дзяўшчык казаў. Мала таго, што спаляць гэта іхнія саклі, дык яшчэ неадменна знойдзецца задніцы ды ў вадаём іхні. А яны людзі грэблівыя, чыстыя людзі. Яны нават там абыходзяцца са збанам вады, рукі, твар мыюць пяць разоў на дзень, не раўнуючы, як мы. А я табе скажу, такіх чыстаплотных, як мы, гэта яшчэ пашукаць. Немец не такі, ангелец не такі. Ну вось і гэтыя такія. Я з імі мірыўся, яны мяне нават паважалі, мірныя. Кажу ім: «Баранаў адганіце, войска пойдзе». Ведаю, з імі па-добраму, каб не галелі, то яны нямірным не скажуць. А ў мяне і сярод іх былі сябры. Ды якія! Сам Граза Мехмед Хаджа, чачэнец быў, Мамакай Абрэк, Муса Інгуш, Ахмед Бек. Дзядзька ціхутка зацягнуў гартанную песню. Гэта па-іхняму азначае: «Мы нарадзіліся ў ноч, калі ваўчыха прывяла шчанюкоў, дзе лавіны вісяць над галавою, як смерць. Праклён гэтым князям, яны калматыя і бурыя сабакі, як дажывем да вясны, крывёю іх прымусім». Развёў рукамі. Ну вось, і скажы ты, нашто скалы гэтыя бедныя спатрэбіліся? Сваёй зямлі мала. У гэтых чысценькіх белых пакоях разам з Алесем жылі спакой і мір. Жылі ўжо восьмы дзень. Абкружаныя садам, 10 пакояў пад зялёнай ад моху гонтавай страхой. Нізенькія вокны, абведзеныя сінім, вясёлкавыя ад старасці кафлі напаленых грубак, печка на кухні, размаляваная паяском, дзяўчаты з каромысламі і коннікі. Дзверы не толькі прамавугольныя, але сям-там для прыгажосці, разнастайнасці з паўкруглым верхнім вушаком. Не паленаваліся парыць і гнуць тоўстую дубовую плаху. Дваровыя будыніны трохі наводдаль. Сад шуміць уначы. Кніг амаль няма, акрамя ўсюды існага завальні, пары паляўнічых кніг, тутара беларуская, ды яшчэ календароў з 849 года. На падлозе, вылізаныя да жаўцізны, дзе густа ваўчыныя скуры, а дзе і самаробныя хаднікі, на сценках прывезеныя дываны. Адзінае багацце вісела на іх — зброя. Дзіўнай прыгажосці каўказскія шашкі, пісталеты, фіцільныя крамянёвыя, аздобленыя срэбрам стрэльбы. Дзядзька пасяліў яго ва ўласнай вялікай халасцяцкай. Тыя ж дываны, тая ж зброя, ніякіх ложкаў, толькі дзве ляжанкі ля сцен, а на іх кілімы. Накрывацца футрам, каб было цяплей. Вялізны медны рукамыйнік, араб на гадзінніку варочае маціцовымі вачыма. Ды яшчэ столік, на ім віно і закуска, калі ўначы зодзіцца жывот з голаду. І дзіўна, нягледзячы на тое, што ў Загольшчыне і вежы такога не было, што елі ў дзядзькі пад завязку, ён і сапраўды цяпер адчуваў кожную ноч голад. «Кожны вечар лазня, брат, а лазня ў мяне адмысловая». Лазня была сапраўды адмысловая. Адзіны новы будынак фальварка, наводдаль, за плотам. Старая згарэла 3 гады назад. Не тое, каб агнём, а проста так ужо напалілі. Такі быў ёй мятны ды густы дух з парай, што яна ціха сабе сатлела за ноч, не вытрывала. Прыйшлі раніцай, а лазні няма. І я па суседству з табою. Ты, калі хочаш, дзвярэй на ноч не зачыняй. Унь табе з ляжанкі печка з калідору відаць. На світанне яе запаляць. Не ведаю, як ты, а я люблю раніцы яшчэ ў цемры прачнуцца ды пакачацца пад футрам, гледзячы на агонь ды слухаючы, як гудзе. Алесь прачынаўся ў цемры пад гул і ззянне полымя. Ляжаў, думаў. Снедалі. Дзядзька ішоў па справах, Алесь у пушчу, дзе ўжо сінелі пралескі, або да Дняпра, што спачатку з гарматным гулам крышыў лёд, потым імчаў яго, грувасцячы, зноў бурачы замкі з крыг, а потым шырока разліваўся, нібы хацеў захапіць у сваё ўлонне як найбольш неба. У пушчы па котлішчах, асцярожна, каб, крый Божа, не набраць пяску, зразаў у кошык смарчкі. Гэта было ціхмянае, добрае паляванне. Вяртаўся позна, ў прыцемак. Прытомлены сабака бег наперадзе, і калі азіраўся, вочы яго за 15 сажняў свяціліся чырванаватым святлом. Дзядзька ўжо чакаў. Дастаў з гарлачоў яблыкі, не салёныя, не мочаныя, а сакрэт кухаркі, як быццам свежыя і толькі залітыя адной халоднай вадой, і таму асабліва сакавітыя ад яе. Аднак гэта была не проста вада і не расол, а нешта зусім іншае. Нібы ў ваду налілі яблычнага соку, кіславата-саладкаватая, з пахам свежага яблыка. На пахмелля за вушы не адцягнеш. Перад сном, калі Алесь ужо ляжаў, людзі прыносілі тры-чатыры велізарныя ахапкі саломы і клалі на падлогу пры ляжанцы. Прыходзіў дзядзька пагаманіць з гадзіну перад сном. Набіваў ляжанку саломай, пакідаючы доўгую павесму, што злучала салому ў печцы з саломай на падлозе. Закурваў куртатую люлечку, падпальваў салому ў ляжанцы і, седзячы на зэдліку перад агнём, здаецца, павольна, але спрытна, нідзе не абрываючы, цягнуў, цягнуў салому са стажка ў агонь, нібы нітку з кужулю на ручной прасніцы. Толькі замест верацяна круціўся ля ягонай правай рукі неўтаймаваны жоўты агонь. «Не па-нашаму, вядома, — казаў дзядзька, — людзі аж дзівяцца, але прывык на поўдні, ды і праца рукам». Водсветы рабілі яго твар медным, а вусы рыжаватымі. Цягнулася і цягнулася в агонь, дрымотна шалахцела, не абрываючыся, залацістае саламянае пасма. «Ваявалі, — казаў дзядзька, — і вайна ж тады падлючая была. Выходзім палком, адрэжам кавалак лесу, расставім пасты, каб не стралялі па войнах, ды і выпляжым увесь лес. Усё чыста, акрамя ажыны. А потым у суш прыйдзем ды спалім. Дзікі ўцякаюць, фазаны бедныя лятуць, ды глядзіш, нейкі гарыць на ляту. Так, спалім на гэты раз і з ажынай. Прасейкі вядзём, заложнікаў бяром». Цягнулася салома в агонь, сухое цела колішніх каласоў. Агуль аднаго яшчэ раней узялі, каторы раз успамінаў дзядзька каўказскія прыгоды. Шаміль тады ў Даргу ўцёк, і пачалася вось такая вайна. Цяпер і толькі канец надыходзіць. Кажуць, абкружылі нібыта імама ў Гунібе, а тады і канца гэтаму не прадбачылася. Пашлі мы з галафееўскай экспедыцыі на Чачню. Жыхары ўцякаюць, быдла крычыць. Словам, калі прыходзіць на бег у аул, пуста там. Адны старыя ды куры, а то і старых няма, адны куры. Тут ужо казакаў за рукі трымай. А калі аул блізка і там у кагосьці з казакаў кунак ёсць, казакі салдат трымаюць. Вайна, вядома. Назавём для прыкладу тры аулы: вялікі, малы, сярэдні Хунзах. Гэтыя назвы зараз прыдумаў для прыкладу. То вайна прыблізна такая будзе па данясеннях. Узялі аул Малы Хунзах, жыхароў перабілі, курэй злавілі і з'елі, сахлі спалілі, мячэць загадзілі. Узялі сярэдні Хунзах, мячэць запаскудзілі, саклі спалілі, пералавілі і з'елі курэй. Узялі аул Вялікі Хунзах, курэй пералавілі і з'елі, мячэць загадзілі, саклі спалілі. Паўсюль, як бачыш, аднолькава. Усёй розніцы, што спачатку, а што потым. Ды яшчэ Малому Хунзаху разам з жыхарамі дасталося, бо ніжэй па гары ляжаў. Старыя салдаты і афіцэры гэтым грэбавалі. Но шчанюкам, вядома, прывабна. Начальство загадвае, а он на адказ, крушы, хлопцы. Ды і гонар. То яго на стайні дзерлі або, скажам, да скарбніка на абед не запрашалі, а тут перад ім зямля гарыць. З той прычыны, што вайна не вайна была, звярэлі людзі. І ўжо як дойдзе да кінжалу і куль, то трымай іх толькі. Але рэдка сапраўдная справа была. Аднойчы пашлі лес сячы, і раптам напад. Дзень біліся. Рэчка там такая ёсць, назвы не нашы, то забыў: Валерка, Валетка, Валерык. Глядзі, правільна. Адкуль ведаеш? Вершы такія ёсць. Лермантаў напісаў. Дзядзька на хвіліну адарваўся ад сваёй пражы, каб падскрэбці падбароддзе. А Генчык, нібы толькі таго чакаючы, папоўз з печы да стажка. Куды? Дзядзька, спаймаўшы яго, запіхнуў назад. А ну, хадзі да сваіх. Ведаў аднаго, якраз у гэты час, на Валерцы і пры экспедыцыі. То гэта ж вялікі чалавек, дзядзька, паэт. Ці паэт, не ведаю, а што паручнік, добра помню. Афіцэр быў няблагі, толькі свавольны, непаслухмяны. Не хацеў у экспедыцыі ваяваць, сэрца, значыць, яму не дазваляла, каб загадвалі. Можа, гэта не той? Міхал Юрьевич, правільна. Ах, чорт. Дзядзька нібы адразу вырас у вачах Загорска. Трэба ж думаць, каго бачыў. І гаварылі вы з ім? Чаму ж не гаварыць, калі трапіцца? Што ён, турак? Мы з ім і паляваць хадзілі, і чаёк з ім ганялі. Я там ад кавы нашай адвык, усё чаёк да чаёк. Выключна мы з ім чай умелі рабіць. Сакрэты былі розныя. Ён свой у аднаго сябра выпытаў. Забілі яго потым пад Грознай крэпасцю, па-дурному зусім. А мне мой сакрэт дарам дастаўся. Хочаш, каб кава або чай добрыя былі, кладзі як мага больш і таго, і другога. Раскажыце, дзядзька, які ён быў? Які? Звычайны, вочы ды нос ды дзве рукі. Несамавіты такі. Ногі крываватыя, нібы дзіцем на рахіт хварэў. Звычайны армейскі афіцэр. Толькі што багаты. Аб чым гаварылі хаця? Помні, я думаеш, пра што з кожным афіцэрам гаварыў. Гэх, дзядзька, дзядзька, падумаў сам сабе Алесь, пашанцавала табе, а ты ледзь не плюнуў з прыкрасці. Але потым падумаў, што віны басак Яроцка тут няма. Звёў лёс са звычайным армейскім афіцэрам, якіх Пятро сапраўды бачыў сотні. Хто адрозніць пад шэрым сукном адно сэрца ад другога? Эх, людзі, і сапраўды сорамна-с. Помню толькі, што незвычайнай храбрасці быў чалавек. Нашто ўжо тыя басурманы, а ён і іх перабусурманіў. Набраў сабе добраахвотнікаў, такія ж адарвігаловы, як ён, ды і пайшоў гуляць, сам у чырвонай сарочцы, у бешмеце, конь пад ім белы. Што ты думаеш, на такое паглядзеўшы, да жыццём не рызыкаваць? Гэта нельга. Вельмі проста і з розуму з'ехаць. Або запіць да апошняга салдацкага крыжа, ды забыцца, хто ты ёсць чалавек. Засмяяўся. Мы з ім і ў крэпасцях на лініі стаялі. Гэта толькі кажуць, што вайна, о, вайна. А на самой справе вайна — гэта нудота, асабліва ў крэпасці. Рэдка вясёлая здарыцца. Быў я некаторы час камендантам крэпасці Шатой. Адна назва, што крэпасць. Вал ды заплот, ды сям там глінабітны мур. Ну, аднак у мяне салдаты ды некалькі гармат. Вось аднойчы стаю на муры, аж бачу пыл на дарозе. Ляціць коннік, абдраны такі джыгіт. Буркаю нешта, прыкрыў. Падлятае пад браму. Іван, адчыняй! Чаго табе трэба? Адчыняй, прапаў зусім, калі не адчыніш. Зноў засмяяўся. Ды шо табе тут конча трэба, пытаю. Той, як узаўецца, вочы бандыцкія, жаласныя, у горле аж клякоча. Адчыні, шайтан, Марушка карабчыў. А гэта ў яго, значыць, грошай не было. То ён сабе дзеўку, жонку узяў ды украў. Добра, пусціў я яго. Ён дзякаваў, і дзеўка кланяецца. А зброю я ў яго ўсё ж забраў, ведаю, чым гэта канчаецца. Дам яму з дзеўкай пустую халупу. Думаю, паспрабуйце знайсці. А калі і знойдзеце, позна будзе. Сам пайшоў чай піць. І двух кубкаў не выпіў, кліча салдат: «Ідзіце на муры, ваше высакароддзе». Іду, бачу, перад брамай чалавек 50 на конях. Усе са стрэльбамі. Ну, думаю, купіў сабе клопату з-за чужога вяселля. Наперадзе коннікаў чачэн, нос быў ястраба, барада рыжая, як ты скажы, ён яе назнарок пафарбаваў. Вочы бандыцкія і папаха белым абкружана. Хаджа. «Іван, адчыняй, злодзей у цябе, карабчыў маю дачку, мы яго зараз рэзаць будзем». А я яму: «Ты ў сваім доме дасі кагось рэзаць? Вось, а тут мой дом. Я ў сваім доме зладзеяў не прымаю. То што, кажу, ніводны з тваіх гасцей па барану зацерак не хадзіў?» Некалькі чалавек засмяяліся. Потым рыжы кажа: «Пусці мяне аднаго». Ну, адзін, падумаў я, нічого не зробіць, ды позна. «Ідзі, — кажу, — толькі астатнія хай ад'едуць, а ты зброю пакладзі». Рыжы кажа: «Кінжал адзін пакінь, Іван». Ну вось, не стаў я рыжага абражаць, пусціў, ідзе той, вачыма толькі па баках зыркае. І як яго хто вядзе проста да той мазанкі. Ну, думаю, пачнецца зараз. Вочы Яроцкага смяяліся. Узяў кінжал, ды як кінуў дзверы, зубы ашчэрыўшы. Аж той дзюймы на чатыры ўпяўся. Толькі і сказаў: «Гх». Зразумеў, што позна, але злосць сарваў. Да яшчэ нібы сказаў гэтым ударам: «Узяў ты маю дачку, то на і кінжал, падавіся». А праз некалькі дзён памірыліся. Такая гулянка перад крэпасцю была, любата, і мяне частавалі, як пасаджонага бацьку. Памаўчаў. Гэта прыемна ўспомніць, а астатняе хлусня. Народ, галоўнае, харошы. Нельга мне было таго джыгіта не пусціць. Ну што, зарэзалі б яго, мала зарэзалі людзей, мала іх і так рэзалі, каб яшчэ за каханне. Ведаеш, як па-іхняму каханая будзе? Х'ёме. Чуеш, як падыхаў? О! Дзядзька ішоў спаць, а Алесь ляжаў без святла і глядзеў, як у калідоры кідаецца ў печцы агонь. Домік у садзе, простыя людзі, простыя словы і ўспаміны, простыя спевы жанчыны людской. Часаў ён сошкі з маіх белых плеч, віў ён вяроўкі з маіх русых кос, пускаў ручаінкі з маіх дробных слёз. Ён яшчэ больш разумеў пасля гэтых дзён. Усё ў прастаце, усё ў блізкасці да гэтых. Ім цяжка, трэба быць з імі. Печка, водсветы агню. І ўвогуле, каму было добра жыць на гэтай зямлі? Усё, здавалася, ёсць, а баліць душа. Твары плылі перад ім. Пан Юры, маці, Раўбіч. Чаму такія няшчасныя людзі? Дзядзька, Лермантаў, чаркесы, Шаўчэнка, Кастусь, Малахоўскі, Віктор, чорны война. Чаму такая няшчасная зямля? І вакол няшчасная, і асабліва тут няшчасная. Скакаў у цемры агонь. І, гледзячы на яго, Алесь думаў: бунт ідзе, ідзе паўстанне. Ідзе рэвалюцыя, выбух шалёнага гневу і ярасці, няўмольны пажар ад Гродні да Дняпра. Яго не можа не быць. Такое зрабілі з людзьмі. Ідзе воля да майго народу і ўсіх народаў. Агонь палаў у цемры. Яна ідзе. Толькі сляпыя не бачаць, толькі глухія не чуюць. Крывадушныя, аблічча неба распазнаць умееце, а знаменняў часу не можаце. Яна немінуча будзе ў тым паганым, паскудным свеце, які вы пабудавалі, свеце найпадлейшай хлусні, бізуна, турмаў, уціску малых народаў, забароны мовы, заціскання роту, але галоўнае, у свеце хлусні. Бо вы не проста забіваеце людзей і народы. Вы хлусіце, што вы іхнія дабрадзеі, і прымушаеце таго, каго забіваеце, каб ён крычаў: «Дзякуй». Набліжаецца час. Капае вада з рукамыйніка. Кожная кропля — гэта на кроплю бліжэй да вашай пагібелі. Як бы вы не вішчэлі, як бы вы не трымаліся за жыццё, як бы вы не хлусілі, якіх бы катаў і хлусаў не куплялі і не ставілі на сваю абарону, кроплі падаюць у цемры і точаць, і набліжаюць. Кап, кап.